ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Святая Тройця, Тіни Божа, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, Сина і Царства Предвічного, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, во лоні Діви Маті Духом Святим створеної, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, за Словом Божим істотно з'єднаної, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, безсмішної величі, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, святиня Бога, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, сяліба найвищого, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, в домі Божим рама неба, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, паливніючої вогнища милості, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, справедливості і любові скарбниця, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, добрині і любові повної, Сиця Ісуса, усіх цнотах глибиня бездонная, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, усялякої хвали найдостойнішої, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, володари з'єднані всіх серців, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, у яким усі скарби мудрості і в милості, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, у яким уся повнота апостола, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, уподобання Отця Небесного, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, з повноти Бога ми всі отримали, змилуйся над нами, Сиця Ісуса, прагад вічних вишиняв, змилуйся над нами, Сиця Ісуса,
наєшно до смерти, змилуйся над нами, серця Ісуса, дідай провідай, змилуйся над нами, серця Ісуса, криниця всілякого сотяжіння, змилуйся над нами, серця Ісуса, життю і воскрешенні нашої, змилуйся над нами, серця Ісуса, супокої поєднанні нашої, змилуйся над нами, серця Ісуса, живая хвяра за грехи наші, змилуйся над нами, серця Ісуса, збавлені тих, хто на Тебе сподяється, змилуйся над нами, серця Ісуса, надіям тих, хто в Тобі помирає, змилуйся над нами, серця Ісуса, радость усіх святих, змилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами. Ісус тихий, покорний серцям, учини серці наші та Твоего подобными. Молимся, всемогутный вечный Боже, глянь на серце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас грешных. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм у ім'я Сина Свого Єсуса Христа, який з Тобою живе і владарить на веки вечные. О Єзу наимилейший, откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножия Твоего алтара. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, каб ще больше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавіший, і притули усіх до святого серця Своего. Володаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Будь володаром для тих, хто помилково ці празня згоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри, каб хутко настала одна учарня і один пастир. Одари костел Твой безпечною свободою. Дай усім народам супокой і згоду. Учини, каб на всій землі от краю до краю один узносився голос. Хвала Божому серцю, раз якое прийшло для нас спасение. Йому хвала і пошана навеки. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Створитель Дух Святый, навідай вірників своїх, наполни ласкавой свышини, сердце, что створали тобой, нас воды судья решители, ты наивысший Богодар, життя криниця и любовь, и усмирение наших душ. Ты спасилаешь темнорог, бо маєш силу владиця, проси ты множество мова заговорил, своею ласкою святи, сердце и разум нашия, и сердце нам оздорови, и наши цноты усматняй. Ты слуга Духа Твои, и с упокоем одари, за все роды за собой вяти, и пробогачение грешным дай простяга бегается познать, и шлях до Сына покажи, ты Дух любови их твоих, верим Тебе во все часы. Отцу хвала завжди, і Сину воскреслому, судья жителю Тобі, хвала на вічні віки. Аминь. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Сьогодні збираємося на святую мшу, якою починаємо святкувати урочистість з послання Духа Святого. Дух Святий сійшов на апостолів і Панну Марію, собраних разом. І таким чином світу був з'явлений костьол. Тепер Пан Єсус, скажімо так, присутнічає у своїм костьолі небачним способом, а Дух Святий натхняє нас на добрые инициативы и на верность Богу. Подчас гэтай святой мшы давяраем доброму Богу памерлых Янину Ясюкевичу сёмы дзень пасля смерти, за памерлых сямі Тимох, Владимира 28 гадоў, Виктора, Федора и Валянтину. Просим, каб добрый Бог принял их у свое валадарство, а каб мы могли годно скласти найсвятейшую ахвяру, перапросим Бога за наши грехи. Сповядаюся. И вам, братья и сестры, что зачинили духою, словом, ученикам и занятием, моя великая вина, тому прошу найсвятейшую за всю Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами.
землі супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодарю небесный, Боже, Выше всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баран Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Аминь. Молимся. Просим Тебя, всемогутный Боже, нехай знимется над нами зяние Твоей славы, а Христу святло свету, даром Духа Святого, нехай умацує серце Тих, хто був одроджений, дякуючи Твоїй ласці. Прос Пана нашего Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читання книги Буття. На ўсёй зямлі была одна мова і аднолькавыя словы. Рушыўшы з усходу, людзі знайшлі у зямлі Сынаар раўніну і пасяліліся там. І сказалі адзін аднаму: давайте наробім цэглы і абпалім агнём. І стала ў іх цэгла замест камянёў, а земляная смола замест вапны. І сказалі яны: давайте збудуем сабе горад і вежу, вяршыня якой узнясецца да нябёсаў, і зробім сабе знак, каб не рассеяцца па паверхні ўсёй зямлі. І сышоў Пан паглядзець горад і вежу, што будавалі сыны чалавечыя. І сказаў Пан: вось адзін народ і адна ва ўсіх мова, і вось што пачалі рабіць. І не адступяцца яны ад таго, што задумалі ўчыніць. Сыдзем жа і змяшаем там мову іхнюю, так, каб адзін не разумеў мовы другога. І рассеяў іх Пан адтуль па паверхні ўсёй зямлі, і яны перасталі будаваць горад. Таму дадзена яму імя Вавілон, бо там змяшаў Пан мову ўсёй зямлі, і адтуль рассеяў іх Пан па паверхні ўсёй зямлі. Гэта Слова Божае. Спошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличье земли. Спошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличье земли. Благослови, душа моя, Пана, Пане Боже мой, Ты вельми великий, Ты опронувся у велич и красу.
Отця Святом, быццам шатай. Спошли, Пане, своего Духа, и обнови облича земли. Неслеченная, Пане, Твои справы, все Ты мудро створил. Земля наполнилась Твоими створениями. Благослови, душа моя, Пана. Спошли, Пане, своего Духа, и обнови облича земли. Сеяни чекають, що Ти дасім єсті в свой час. Коли даєш їм, яни подбирають, коли розкриваєш руку свою, яни насичаються добром. Спошли, Пане, своего Духа, и обнови облича земли. Ты забираешь ихний дух, и яны гинуть, и вертаются в свой пыл. Ты посылаешь своего духа, и повстают яны. Ты обновляешь облича земли. Спошли, Пане, своего Духа, и обнови облича земли. Читання з послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, бо ми не ведаем, що усе створення разом сторгне і покутує, ажно до теперішнього часу. І не тільки яно, але і ми самі, які маємо початок духа, і ми у себе сторгнем, чекаючи установлення викуплення тіла нашого, бо ми уратовані праз надію, а надія, коли нехто бачить, не есть надії. Бо коли хто бачить, навошта йому ще сподіватися. Але коли сподіваємося на те, чого не бачимо, тоді чекаємо терпливо. Так само і Дух допомагає у слабостях наших, бо ми не ведаємо, об чим треба молитися, але сам Дух заступається за нас стараннями невимовними. Той же, хто дослідує серце, не ведає, яка думка у Духа, бо він заступається за святих по волі Божій. Це Слово Боже. Боже, Дух Святий, прийди, и небесного спошли, нам святла Твоего струми.
Читання Святого Євангелія паводле Яна. У апошні вялікі дзень свята Jesús стаў і, заклікаючы, сказаў: «Хто прагне, няхай прыйдзе да мяне і п'е. Хто верыць у мяне ў таго, як сказано ў Пісанні, з улоння пацякуць рэкі вады жывой». Гэта сказаў ён пра Духа, якога павінны былі прыняць тыя, хто паверыў у Яго. Бо яшчэ не было Духа Святога, таму што Jesús яшчэ не ўславіўся. Гэта слова Пана. Присядзем, калі ласка. Святасць паслання, урачыстасць паслання Духа Святога, якую мы цяпер пачалі гэтай імшой адзначаць, як бы займае такое трэцяе, можна сказаць, месца сярод паважнасці, сярод касцёльных святаў. Самае важнае свята Вялікдзень, Пасха, на другім месцы Божае нараджэнне, і на трэцім менавіта з паслання Духа Святога. Час старога запавету быў эрай Бога Айца, скажем так. Калі Бог стварае свет, а пасля грэхападзення Адама і Евы рыхтуе свет да прыйсця збаўцы. Потым збаўца, які заўсёды існаваў, ён прыняў чалавечае цела, і Пан Jesús 3 гады прапаведуе на зямлі, чыніць цуды, рыхтуе нас да таго, рыхтуе чалавецтва да таго, што наступіць перыяд Духа Святога, эра Духа Святога. І менавіта на 50-й дзень пасля Пасхі быў свету яўлены Дух Святы. Ён сыходзіць на апосталаў, сыходзіць на Панну Марыю, і апосталы атрымліваюць адвагу. Бо мы ведаем, што яны бачылі Хрыста ўваскрослага, але у іх яшчэ не было такой адвагі ісці і расказваць іншым добрую навіну, што Jesús уваскрос і можа даць нам сілы, свабоду, прабачэння нашых грахоў. Мы памятаем, што калі Jesús з'яўляўся, апосталы часамі сядзелі закрытыя ў памяшканні ад страху перад юдэямі, што яны расправіліся з Jesúsам і расправяцца з імі таксама. Нават ёсць такая думка, што калі апосталы зразумелі, што перш чым уваскрэснуць целам і духам, трэба будзе спачатку пацярпець і несці крыж, свой уласны крыж. Гэта думка была для іх страшнай, шакіруючай, пужалай. Але паступова прыходзіць да іх адвага, гэта дзеянне Духа Святога, калі апосталы выйдуць са сваіх памяшканняў, дзе былі закрытыя. Калі пакінуць свой род заняткаў, бо яны в большасці былі рыбакамі, і як Jesús памёр і ўваскрос, яны вярнуліся да лоўлі рыбы. Яны пойдуць у свет і там будуць прапаведаваць Хрыста. Ажно да моманту смерці за гэтую навуку у Пана Jesúsa. Толькі, мы ведаем, адзін апостал, апостал Ян, не памёр мучаніцкай смерцю. Іншыя апосталы разышліся па ўсім свеце, у іх была такая адвага, і яны, і гэта таксама доказ правільнасці, праўдзівасці нашай хрысціянскай веры, бо апосталы сваімі вачыма бачылі Пана Jesúsa, слухалі яго слова, і калі б наша вера не была праўдзівай, то навошта было б за яе паміраць гэтым апосталам? Гэта якраз такі вялікі, моцны аргумент існавання мноства мучанікаў на гэтым свеце, у гісторыі чалавецтва. Яны адчувалі сапраўдную хрысціянскай веры і ведалі, што Пан Jesús ніколі не сказаў: «Хто будзе ў мяне верыць, таго будзе лёгкае жыццё». Ніколі так не сказаў, але сказаў, што будзеце мець адвагу ад Духа Святога.
Гэтыя языкі вогненныя, Дух Святы сыходзіць у вобразе вогненных языкоў, сталі потым у хрысціянскай нашай культуры сімволікай Духа Святога. Таму служыцца сёння імша у чырвоным колеры. Чырвоны колер, колер Духа Святога і кроў мучанікаў, сімвал крыві мучанікаў. Таму, калі імша служыцца у дзень, калі ўспамінаецца мучанік, таксама служыцца яна ў чырвоным колеры. І гэта для нас таксама такое захвочванне паміраць, в першую чаргу для нашага эгаізму, для жыцця толькі для сябе, а часамі і пацярпець за Хрыста трэба будзе. Напэўна, ніхто не хоча нас забіць з-за таго, што мы верым у Езуса, але часамі можам сустрэцца з насмешкамі, часамі можам сустрэцца з тым, што хтосьці будзе нас шкадаваць, бо палічыць, што ў наше жыццё яно сумнае, нерадаснае. Наадварот, жыццё з Панам Езусам, яно і Духам Святым, і Богам Айцом, яно якраз радаснае. Гэта такая радасць, якую ніхто не можа забраць. Не глупота і весялосць з глупоты, а мудрасць, перакананне, што я паступаю правільна, і шчасце хрысціян – гэта у тым, каб выконваць Божую волю. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога. З'яднаныя ў супольным чуванні, ажыўленыя Духам Езуса Хрыста, узнесем да Бога Отца наши молитвы и просьбы. Молимся за святы касцёл, каб усе яго вернікі жылі, як належыць Божым дзецям. Цябе просім. Молимся за святога Айца, каб Пан адарыў яго сваёй ласкай у распазнаванні і выконванні Божай волі. Цябе просім. Молимся за тых, хто ўжо прыняў сакрамент канфірмацыі, каб яны ахвотна слухалі Хрыста і прымалі яго ў Еўхарыстыі. Цябе просім. Молимся за людзей хворых і самотных, каб Дух Святы Суцяшыцель адарыў іх новымі сіламі і паказаў сэнс цярпення. Цябе просім. Молимся за людзей, якія шчыра шукаюць Бога, каб святло ласкі асвячала іх душы і прывяло да сапраўднай веры. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы, захоўваючы ласку хросту і канфірмацыі, былі паслухмяныя натхненнем Духа Святога. Цябе просім. Молимся за померлых Янину Ясюкевич,
За памерлых сям'і Тимох, Владимира, Виктора, Федора и Валентину. Тебе просим. Добрый Боже, выслухай наши молитвы праз Христа, Пана нашего. Полная величия роста, ах, вера спочая Христа, даме плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Белый хлеб в руках свят царских, ты прими наш добрый Ойче, об'юстав Христовим тілом, як народ покорно просить. Полная величия роста, ах, вера смочая Христа, даме плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме Просим Тебе, Боже, освяти гэтыя дары благословением Духа Святого, и праз іх спошли Твоему костелу такую любовь, каб усему свету нес им святло збавенной правды. Праз Христа, Пана нашего. Пан с вами. У гору сердце зносим их до подякуем Пану Богу нашему. годного это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты, каб завяршыць спаўненне пасхальнай таямніцы, спаслаў сёння Духа Святога на ўсіх, каго прыняў за сваіх усыноўленых дзяцей у Христе Тваім адзінародным Сыне. Гэты Дух Святы пры нараджэнні Касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы у вызнанні адзінай веры. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, неспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вершинах, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, всемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю
памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Совершаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престолования. Успамінаючы смерць у воскресенне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзейна ў воскрашэнні, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі наše, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. На себе грехи світу, змилуйся над нами, Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, Баранку Божий, яки береш на себе світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Святий Дух єднає нас, бо кожний чоловік, брат і сестра. Хай Святий Дух єднає нас, бо кожний чоловік, брат і сестра. Открив серці нам подих духа, каб кожний з вірою мог Бога послухать. Открив серці нам подих духа, каб кожний з вірою мог Бога послухать. Хай Святий Дух єднає нас, бо кожний чоловік, брат і сестра. Хай Святий Дух єднає нас, бо кожний чоловік, брат і сестра. Открив серці нам подих духа, каб кожний з вірою мог Бога послухать. Открив серці нам подих духа, каб кожний з вірою мог Бога послухать. Молитва вже зарано. Молимся. Пане наш Боже, нехай прийняти сакрамент нас освячає, каб у серцях наших палав огонь Духа Святого, яким Ти цудовно наповнив своїх апостолів, праз Христа Пана нашого. Аминь. Святий Архангеле Михайле, присядьте, послухаем объявы. Сегодня нашу парафию наведали замежные верники з Китаю, Шрі-Ланки і Нігерії, які вучаться і працюють у Мінську і моляться на англійській мові по суботах у костьолі на Золотой Горці. У 12 годин відбулася імша для їх, яку служив секретар нуціатури ксьонз Кшиштоф Сирока. Дякую всім, хто спричинився, каб після імши організовать почастунок для іх. Потім ми наведали музей у Акінчицях і потім поїхали у Івянець. Я вже там їх покинув, каб вернуться тепер на імшу. Завтра після святої імши на 11 годин відбудеться зустріча з психотерапевтом Геннадієм Коноплянником, який розкаже про центр для людей з залежностями при парафії у Бягомлі. Хто має якесь питання до господаря Геннадія, завтра можна буде його після імши задати особисто, приватно. На гэтым тыдні 9 чэрвеня ў панядзелак успаміны свяцейшай Панны Марыі, маці касцёла, у сераду успамін святога Барнабы апостола, у чацвер свята Езуса Христа, найвышэйшага і вечнага святара, у пятніцу успамін святога Антонія, прэзбітара і доктара касцёла, у нядзелю урачыстасць Найсвяцейшай Тройцы. 22 чэрвеня адбудзецца працэсія Божага цела з новага свержня да стоўбцаў. Рыхтуемся да працэсіі. Святая імша на гэтым тыдні ў стоўбцах, панядзелак, серада, чацвер і пятніца ў 19, аўторак і субота 9 і 19, нядзеля 11 і 18 у стоўбцах, у 9 у Ацэдзе і Жацераве, у 13 у Новым Свержні. У 18:30 у касцёле чэрвенскае набажэнства, каля фігуркі Маці Божай за возерам і каля брамы званіцы о 20 гадзіне. Дзякуем за ахвяраванне на патрэбы парафіі. Мужчынам дзякуй за пакос травы. У панядзелак у парафіі пачнуцца канікулы з Богам для дзяцей з 1 па 7 клас. Ужо ёсць сертыфікаты крамы Еўраопт, якія закупіла дабрачыннае таварыства Карітас нашай архідыяцэзіі. Хто здаваў копіі дакументаў на гэтыя сертыфікаты,
могуць іх атрымаць самі сертыфікаты у спадарыні Ганны Бычынскай. У ларку можна набываць малітоўнікі «Пачуй малітвы нашыя», это новы малітоўнік, перавыданне малітоўніка «Ойча наш», другі нумар штоквартальніка «Наша вера» і 5-й нумар часопіса «Аве Марія». Ёсць новыя настольныя грыжыкі, розныя абразы, ружанцы, заахвочваем набываць іх за ахвяраванне. З 4 по 5 ліпеня у першую пятніцу і суботу месяца ліпеня у Буцлаве адбудуцца урачыстасці ў гонар Маці Божай Буцлаўскай. Можна арганізаваць падтрымку, пілігрымку. Хто ахвотны, кажыце, напрыклад, пані Ганне, яна будзе самі. Хто ахвотны, так ці інакш скажыце пра гэта, каб арганізаваць, я так разумею, аўтобусную пілігрымку, не пешшу, аўтобусную пілігрымку. Дзякуй за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с духом твоим. Няхай вас благословить и стераже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Помилуй наш чудотворца, стал причиной оборонца, нам шлях спасения покажи. Край наш от лиха миражи, помилуй наш чудотворца, стал причиной оборонца, нам шлях спасения покажи, край наш от лиха миражи, помилуй наш чудотворца. Стал причиной оборонца, нам шлях спасения покажи, край наш от лиха миражи. Боже, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і удзяляючы святыя сакраменты. А дары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Радуйся, не